Григорич. Григорич, ми з вами до кінця. Ми з вами до кінця. Ми до кінця з вами. Falsches Urteil, kaltes Grab. Auf dem Kreuze lieg ich jetzt, sie schlagen mir die Nägel ein. Das Feuer wäscht die Seele rein und übrig bleibt ein Mund voll Asche. Ich komm wieder in 10 Tagen als dein Schatten und werd dich jagen. Heimlich werd ich auferstehen und du wirst um Gnade flehen. Dann knie ich mich in dein Gesicht und steck den Finger in die Asche. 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 Asche zu Asche. Asche zu Asche. Asche zu Asche. Und Staub zu Staub. Heimlich werd ich auferstehen und du wirst um Gnade flehen. Dann knie ich mich in dein Gesicht und steck den Finger in die Asche zu Asche. Asche zu Asche. Asche zu Asche. Und Staub zu Staub. Asche zu Asche. Asche zu Asche. Asche zu Asche und Staub zu Staub. Asche zu Asche. Asche zu Asche. Asche zu Asche und Staub zu Staub. Asche zu Asche. Asche zu Asche. Asche zu Asche und Staub. Я батька! Отпустите! Я батька! Свободу політзаключеному Лукашенка! Нам треба було донести до європейського глядача те становище, яке там відбувається. Вони не ведають, що таке АМАП, вони не ведають, що у цивілізованій країні, у Білорусі, у центрі Європи може відбуватися такі жорсткі катування, жорсткі з боку улад, з боку АМАПа, де хапають усіх. Тому народилася ідея організувати такий протест і показати, скільки 3% і що з нас 97%. Адукованих, вольних, пригожих, наставників, інженерів, адвокатів, бізнесовців, науковців. Ми всі разом, ми разом піднялися. У цей час народилася нація, це як дитя. Зараз нація білорусів, вона така становиться моцна. Вона знаходилась так довго у лоні маті, і вона народилася. І я гоноруся своїм народом.
ганаруся своими людьми, ганаруся своими белорусами. Ён быў натхнённы і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, браніш свабоды до вяры, амур хутка рухне. Душа баліць за наших беларусаў, які зараз пратэстуюць па ўсёй Беларусі. Душа баліць за нашу моладзь, якая хоча лепшай будучыні, якая яе не атрымлівае. Ведали словно памяти спел, несли по улицах так, что круг кипел и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били 100 000 долоняў ритм, ворога убил наповал. Сёння мы тут, тому што, здаецца, Беларусь, мы за незалежнасць, мы супраць анексіі, супраць агрэсіі, мы з беларускім народам. Всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Адзіною мэтаю зняўся наш дух, цемру святлом разгонять. Браты, офицеры, мы адзіны народ, мы разом живем на землі. Зрабіце сумленны выбор свой, не хочам мы гэтай войны. Прочнитесь, сябры, мы до правды идем, імкнемся до счастья своего. И мара народа в краине життя, просто каб добра было. Моцных рук от неостомленных рук, роды идут и идут. Я здесь, потому что я горжусь, что я белоруска и хочу помочь нашим людям в Беларуси так, как могу. И я горжусь нашими людьми, нашими женщинами в Беларуси. И живе Беларусь! Давай разбудим турмы, ради свободы до горы. Хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Амур хутка рухне, рухне, рухне и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Так ви ж казали поцупили. Ну, не пацуков не бачу, а ось овечек бачу пригожих. Бранишь свободы до горы.